Мінск – столиця США. Ви розумієте з Лукашенка на білоруську мову? Що це означає? Означае, што прэзідэнт ЗША прыедзе і будзе там знаходзіцца. Яшчэ хтосьці казаў такую версію, што калі бы Трамп не абраўся другі раз на прэзідэнта, магчыма, маглі бы быць пратэсты ў ЗША. І гэта магло бы справакаваць крытычную сітуацыю. Нават такая версія далятала да нас, што Трамп мог шукаць месца, дзе бы яму знаходзіцца. І нібы Лукашенко марыў, што ён прапануе Беларусь яму як месца, дзе ён можа адчуваць сябе ў бяспецы. Памятаем крымінальныя справы адносна да Трампа? І вось такая інфармацыя нават прылетала. Ну, ўсё гэта выдаецца нейкая байка. Але што адбываецца далей? Ён дае загад на вуліцы Камуністычны 15, Белпол, да? Раскапаў гэтую рэзідэнцыю, мы бачым. Душ впечатлення, што такое? Да, і вось, і пачынаюць прылетаць інсайды, што менавіта гэтая рэзідэнцыя падрыхтавана пад візіт прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. Што там стандарты бяспекі, нават такія, якія патрабуюць служба бяспекі прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. Пазней адбываецца гэта размова. Лукашенко што кажа? Я запрасіў прэзідэнта ЗША разам з сям'ёй наведаць Беларусь. Прэзідэнт ЗША адказвае: я прыняў запрашэнне, магчыма, мы сустрэнемся. І пазней што робіць пул першага? Яны публікуюць у інфармацыі такі вялікі пост, колькі праглядаў Савіку Шустару гэта інтэрв'ю, яны падпітваюць амерыканцаў. Паглядзіце, наша інтэрв'ю Time, якое было запісана відэо, сабрала, яны пішуць 145 мільёнаў праглядаў. Глядзіце, які ён уплывовы. Напрыканцы ідзе інфармацыя. І Мінск станет столицей Соединенных Штатов Америки. И дальше с президентом Беларуси.